Хвала Єсусу Христу! Поважані, шановні сестри і брати, сердечно вітаю вас і віншую зі святом Божого народження, Нового года, опеки Богородицы над усіми нами, нашими сім'ями, нашим народом і благословення від Божого дитячі. Тепер, в періоді Божого народження, ми відзначаємо так звані колядки, навідування родичів, діти до батьків приїжджають, навідують на Новий год, в цьому часі Божого народження. І, певно, так само духовенство, святари, які навідують своїх парафіянів. Сім'я і святиня, храм, костел, церква – це дві сім'ї. З маленьких сім'їв складаються великі сім'ї, парафіяльні, потім народ Божий, откуплений Збавителем нашим Ісусом Христом, менавіта народ. І тому сьогодні ми закранемо кришечку цю традицію, колядну традицію. Як же це відбувається? Колядная традиція, ми ведаємо, що вона має великі, глибокі корені, бо бере початок 16 століття. Але глибій історії ми чуємо і бачимо, що початки традиції, яка називалася коляда, бере Рим, Римська імперія. Бо на Новий год, перші дні Нового года, коли день повеличувався, наближалася весна, життя, і менавіта перші дні навідували своїх родичів, свояків, віншавали, радувалися. І це називалося колянде, коляда. З цього слова, певно, ми розуміємо, що це латинське слово, яке розійшлося по всій Європі. І слово коляда на всіх європейських мовах амаль єносолучне, бо колянде з цієї основи кореня. І, певно, ми розуміємо цю велику ласку, бо уже в Старому Заповіті ми відаємо, що коли будувалися святині, особливо святиня Соломона, який будував Богу на хвалу, і в облако охинуло цю святиню, освячення. Ми відаємо, як патріархи і пророки благословляли, молилися, освячали, як освячалася святиня внутрі, кожне начинні і так далі. І менавіта посвячення. Дик ось тому і відаємо, що освячалися не тільки святині, могилки, де складывали померлих. Мы не можем себе уявить, как костел, церква служили и не были посвяченными. Так само мы разумеем, что тут наше жилье повинно так само быть посвячено, поблагословлено молитвою, молитвою костела церкви. І тому, дорогі люди, ми маємо цю традицію, як я сказав, 16 століття, святари, духовенства, які йшли до людей. І тим самим наближали в розмові, в розважаннях людей, вірників до глибшої віри. Бо питання були, коли були в Божому храмі, чи сповідалися великодною сповіддю, як ви навідуєте Божий храм, який стан духовний сім'ї, діти, батьки і так далі. Не кажу вже і матеріальний, може якої допомоги, особливо хворі, старенькі сталого взросту люди. Особливо поглядите на вёсках, колониях, где не раз, окромя святара,
нема кому прийти. Ми гэта зараз успрымаем так, якби, такая, як сказаць, такі занятак. Але калі састарымся, калі захварэем, калі будзем чакаць, каб хтосьці, нават суседзі, ці хтосьці наведаў нас, гэта зусім іншае. Таму Гасподзь вечны, і Ён з намі на кожны дзень в нашым жыцці. І таму, дарагія людзі, мы сёння асабліва звяртаемся в нашай малітве, в этой традыцыі: Божа, благослови наше жыллё. Бо тут мы идем спачываць. А что такое сон? Мы отключаемся, нас нема. І таму як-ніяк, але даверыць наш спакой у Божую опеку, у ласку Божию. Таму таксама асвячаюцца палі, асвячаюцца дамы, школы, шпіталі, месцы працы. Таму вось якраз гэта заклікае нас, каб мы былі як бліжэй Бога, бо наши целы таксама пасвенчаныя сакраментам хросту, іншыя таінствы. І мы сапраўды нашим жыццём павінны так спрыяць, каб душа таки заслужила радасць неба. Таму, шановныя, святар, калі наведвае сям'ю, разважанні і, пэвна, пытанні, таксама вернікі, можа, якія маюць пытанні, вось таксама, як я, вось з'яўляюся парафіянінам Чырвонага касцёла і чакаю, прыйдуць да мяне святары, паразмаўляем і таксама запрапаную сваю якую дапамогу, а можа, у касцёльным камітэце членства. Я парафіянін гэтай святыні, гэтай парафіі. І таксама кожны вернік, чым дапамагчы матэрыяльна, малітваю, мы все молімся, але дай Божа, каб нас аб'ядноўваў адзін дух, дух Божай любові, якую мы, дзякуючы як тры каралі, глядзіце, яны прыйшлі да Езуса, а потым пайшлі, прапаведуючы Божае нараджэнне. Пастухі прыйшлі, пакланіліся, а далей пайшлі, расказваючы в радасці, нам Месія нарадзіўся. Таксама вось каляда, калі прыходзіць, чакаем на святара, асабліва на тры каралі, святар Мелкі піша імёны трох каралей: Каспер, Мельхіор, Бальтазар, ініцыялы і год. І сёння гэта 25-й год, 2000. І на дзвярах уваходных, і гэта велічна, што людзі, таксама гэтая сям'я, як тры каралі, ідуць і сваёю любоўю, вераю, добрымі ўчынкамі славяць Бога. Каб у чаканні на святара мы разумеем, што трэба падрыхтаваць такі столік ці стол, абрус, дзве свечкі, крыж, свянцоная вада або вада для пасвячэння і святар, які прыходзіць, які благословляе сустрэчу гэтую, чытаецца малітва, потым чытаецца Евангелле пра скарачэнні і так далей, каб мы зразумелі гэтую великую Божую ласку, Божае благословлення. Напрыклад, кожны, хто слухае гэтыя словы мае, кажа Христос, і выконвае іх, будзе падобны да чалавека разумнага, які пабудаваў свой дом на скале. Пайшоў дождж, разліліся рэкі, падзьмулі вятры, ударылі в дом той. Ён не ўпаў, бо пастаўлены быў на скале, а не на пяску, які упаў. Таму, шановныя, вось распачынаючы ад гэтых слоў, святар благословляе менавіта сям'ю.
Паслухайце гэтую малітву, яна патрэбная нам. Благословлены Ты, Пане Божа сусвету, Твой Сын Езус Христус стаў чалавекам і пакінуў нам прыклад выканання Твоей волі. Глянь з любов'ю на гэты дом, адары яго шчодрым благословленнем. І святар благословляе памяшканне, а в духу, если это многопаверховые, а в духу благословляе всіх жыхароў этого гмаху. Выслухай малітвы, якія мы ўзносім да Цябе, Божа, разам з тымі, хто жыве ў гэтым доме. Адары іх сваім спакоем і радасцю в Духу Святым, падтрымлівай іх ва ўсіх справах, абараняй ад усялякай небяспекі, захавай ад марнага спадзявання на часовыя даброты. Дай ім зразумець, што толькі Ты адзін з'яўляешся нашай мэтаю і даеш вечнае жыццё праз Христа Пана нашага. І паслухайце, якія малітвы на кожны пакой. Это так важно. Это здоровье духовное, якое вчелавляется в наше физичное здоровье. У працоўным кабінеце. Божа, крыніца ўсялякай правды, паблагаславі гэты працоўны кабінет і зрабі, каб мы верна трываючы ў пошуку правды і справядлівасці любілі Цябе штораз больш праз Христа Пана нашага. В спальні. Паблагаславі, Пане, гэтую спальню, каб тыя, хто будуць адпачываць тут пасля працы, аднаўлялі свае сілы для выканання сваіх абавязкаў згодна з Тваёй воляй праз Христа Пана нашага. В столовой або кухні. Всемагутны, милосердный Божа, Ты умацоўваеш нас часовай ежай. Паблагаславі гэтую кухню, столовую, каб мы ніколі не цярпелі голаду і нястачы, але заўсёды прымалі з удзячнасцю ежу і умелі ёю дзяліцца з тымі, хто знаходзіцца ў патрэбе. Дазволь нам захаваць сапраўднае здароўе і дасягнуць вечнага збаўлення праз Христа Пана нашага. Святар акрапляе свінцонай вадою все памяшканні, уваход дома, і гаворачы, Божае благословленне няхай сыдзе на ўсіх тых, якія ўваходзяць і выходзяць з гэтага дому. Благословленне на цэлы год. А штодзённа мы ідём, выходзім і заходзім, выходзячы на працу, службу, вяртаючыся дамоў. Ці ж не патрабуем Божай ласкі, апекі, благословлення. І пасля акраплення все вернікі моляцца: Тваёй абароне аддаемся пад апеку Маці Божай. Сёння збаўленне настала лёсам гэтаму дому. Няхай напоўняць гэты дом і сэрцы яго жыхароў спакой і Божае благословленне. І далей мы гэтыя благословленні чуем. Няхай гэтае памяшканне і ўсіх, хто ў ім жыве, благословіць Бог Айцец і Сын і Дух Святы. Няхай благословіць вас Бог, няхай вам спадарожнічае на ўсіх шляхах Бог Айцец і Сын і Дух Святы. І ідзіце у спакоі Христа. Дзякуем Пану Богу. Таму вось бачым гэтую ласку і патрэбу пасвячэння. І, шановныя, яшчэ адно словца пра батлейку, калядны час, гэты перыяд. Мы ведаем, што заўсёды нас заклікае Касцёл да малітвы. І
Святар пытаецца, а ці у вас пасвенчаныя абразы, ці ёсць крыж, ці абраз, ікона асвячае. Ці ёсць малітоўнікі, духовная літаратура, часопісы, каб ведаць жыццё парафіяльнага касцёла царквы і жыццё вселенскага касцёла царквы. Это зноў такі яшчэ больш яднае. Потым таксама мы разумеем, што трэба адказваць на гэтыя не толькі малітваю, але нашай фрэквенцыяй, то есть наведваннем Божага храма, бацькі, дзеці. Это важна. І вось маем такую радасць, што часта на Божае нараджэнне выпускаліся паштовыя маркі. Таксама манеты маем Божага нараджэння. Маем таксама батлейкі, бо, як я сказаў, батлейка, шопка ці вертеп – это все в адным ключы, якая дае гэтую радасць, дапамагае зразумець гісторыю Божага нараджэння, гісторыю збаўлення чалавека. І это вельмі людзі любілі, дзеці і так далее, да сённяшняга дня. Але не забудьце, што батлейку в сваім часе выціснуў тэатр. А тэатр нарадзіўся, гледзячы на батлейку. Сцэна, сцэнічнасць. І думаю, што у нас толькі ў краіне, в Беларусі, мы маем скульптурную кампазіцыю ў Мінску, паставленую в 1981 годзе в скверы для тэатра Мускамедii. Вялікая батлейка. Вось. І это вельмі важна, каб менавіта вшанаванне Божага нараджэння нават на вуліцы клікала нас да Бога, да Божай любові і Божай міласерднасці. Таму няхай свята, святочнасць Божага нараджэння напаўняюць нас гэтым такім спакоем і вытрываласцю. Божа дапамажы. Прыміце Божае благаславленне і заахвочваю вас, звяртайцеся ў касцёлы, цэрквы, каб там папрасіць святара на канкрэтны дзень, гадзіну, ці дамоўлена, каб прыйшоў, прыехаў, асвяціў і вашыя памяшканні. Это вельмі важна. І няхай добры Бог вас благаславіць. Всемагутнага Бога благаславленне, Айца і Сына, і Духа Святога. Амен.